Друзья, в данном видео информация, которой поделился с нами молодой человек из Беларуси, специалист в IT-сфере. Если у вас есть что-то, что вы хотите поведать миру, но боитесь режима Лукашенко или пророссийских сил в Беларуси, вы можете присылать свои видео нам. Всем хорошего дня! Витаю глядашоу канала Миновита Онлайн. И сегодня я вам пропоную поглядеть, куда могут завести невероятные. Як гэта не дзіўна, пачнем мы гэта са старонкі партыі бабарыкі, якая называ в месце. Цікава, в якім месце напэўна в месце канторы, але гэта зусім іншая дыскусія. Калі вы не надта хочаце замарочвацца з тэхнічнымі ведамі і дэталямі, альбо, альбо вы просты карыстальнік, то вы можете паставіць сябе пашырэнне да Google Chrome, якое называется IPхуiz. Яно паказвае айIP-адрас старонкі на якую вы заходзіце інфармацыю по гэтай старонцы камойна належыць у якой краіне яна хосціцца Такім чынам праз гэтае пашырэнне мы бачым што веб-сайт в месце кропка партій знаходіцца у рассеі на расійскім айip-адресе уладальнікам гэтага айip-адреса з'яўляецца у Российская компания, которая находится в Ростове-на-Дону, она называется DDoS Guard и занимается обороной DDoS-атак, трафиком и, и тому подобными рейджами. Почитаем про компанию DDoS Guard в самих российскомовных границах. Например, Forbes.ru. Головной офис компании DDoS Guard находится в Ростове-на-Дону. Половина ее клиентов сосредоточены в России. Они приносят примерно половину всей выручки рассказал марченко forbes марченко это а, а основатель этой компании среди клиентов компании есть минобороны россии ну минобороны то бок мы разумеем что без груд тут не не обходит радиостанция эххо москвы ну, с гэтым так само заразумела за зарехом москвы стоит газправа і ну так да там інфармацыя пра расійскія выданішныя дэталі, калі хто карыстаецца операцыйнай сістэмай з сямейства Unнікс, той можа паўтарыць усё тое самае, апытваем командай хост э, хто такі дамныя імя в вместе кропка пар. Тут мы бачым нам выдае ў выніку такія пеады 185, кропка 129, кропка 100, кропка 113 опытваемманды хуиз э, хто з'яўляецца э, якая інфармацыя на гэтый айпішнік і тут мы э, бачымось хуиз гэты пирес і мы бачым что тут усплываюць такія звесткі як целда паблишень это расійая кантора у якой якая з'яўляе прадастаўляе конструкктор э, нейкіх сайтаў сторонок по Там не нато просунутый не нато граматы карыстальник можа сабраць принципе некую простенькую сторонку але местознаходжання тут позначае к швейцары и тому некатор невероятное крычали что на самый счетта швейцарскийпи адрес это это не у Росси и тому типа не дурыйте нам головуаву але. Праблема ў тым, што гэта папросту пул швейцарских IPресоў для кампаніі цільда паблищи. І гэтым пулам усё адно заведуе кампанія diddos э, Гард. Э, так таксама расійская кампанія то бок цільда э, там по нейкай дамове э, просіць у Ддогарда нейкі пул IP адресоў, На гэты эпиадрас размяшаецца пэўная старонка, напрыклад в мес кропка Паці. І няглейша на тое, што тут усплывае і Швцарыя, і Влікабррытанія для кантактаў, калі там на астрануцы штосьці не так. Наамрэч і цільда, Паблишень і Досгард это абедзве расійскія кампаніі звярнуць увагу што інфармацыя якая падаецца у гэтым вывадзе тэрмінала яна ўзята з крыніцы ана это інтэрнета сайт намбу то бок сеціўна управа надання нуароў это такая ерыамериканца американская агенцыя якая э, сочыць за парадкам у айip-адрасах и раздае гэтыя айipадрасы то бок інфармацыя якая выдаецца тут яна не правильная на валидная и ўжо таксама прайшло там некалькі дзён на ну больш чым некалькі она фактычна не змяняется и гэта кажа что гэта правильные звесткі по гэтым айпи адресе куды вядзе старонка плана перамога празром extension мы бачым что к вядзе на ну, той самый расійскі айIPадрас які знаходіцца у рассеі і оннорам уладальнікам якога з'яўляецца тая ж кампанія расійская у ростове на дану diddos гуард. Тут можна это пераправерыць у тэрміале апытваем хто з'яўляецца хастом для план перамога мы бачым вось той самыя пішнікі і тут просто выдасць аб абсолютно всю тую сам самую информациюю якую мы ўжо бачылі. Некаторыя маглі б спытаць, ці магчыма, павесіць некалькі дамённых імёнаў на адзін IPадрас. Так тэхнічна такое магчыма і гэтым вельмі часта карыстаюцца і вось на малюнку прыклад такога выкарыстання. Што датычна самой той старонкі тут чыста статычны змест, Просто банальна тэкст тут нічога складанага, таму ўнікае пытанне, Навошта это рабіць на расійскім канструктары тыльда, хосціць это ў рассеі, каб увесь трафік ішоў праз расійскі IPадрас, по гэтым узнікае многа пытанняў. І навошта усе гэтыя расійскія сляды і больш таго нават такія, што яны ўсюды аднолькавыя і ўсе супааюць. А таму узнікае ўражанне, ад якога цяжка пазбавіцца, што нібы старонкі рабілі адныя і тыя ж самыя людзі. Бо і там і там канструктор цільда і там і там адны, адзін і той самы расійскі IP э, ніякай розніцы. А таксама калі я ггляджу некаторыя слоганы Бапола, некаторыя іх заклікі, дывізы і тому падобныя, то мне трапляюцца ў вочы нейкія знаёмыя выразы, напрыклад. В месце таксама, як і назва партыя бабарыкі Таксама пажыўшы, як на правінцыі такі амаль двацігоддзі ў сталіцы Беларусі, і не здзіўляю ужыванне словў рэгіёны, таму што беларусы так не кажуць. Это відаць, нейкая новая мода, якая ідзе з расеяі. Таксама сярод пастаўленых мэтаў агучаная, альбо чамусьці менавіта рэдакцыя конституции 064 -го года альбо новая констытуция это ўсё ровно тое чаго хацеў газпрамовец бабарыка бо беларусы ведаюць что по канституцыі 64 -го года патрабуецца праведзенне выбораў менавіта у парламент Так таксама ха хотел бы расказаць про цікавыя деталі запаўнення формы э, заявки на ўступленню партыю бабарыки Раней у іх была старая іншая форма За формы яны з изменили Раней это была форма там штосьці кшталту, напишыце ваш пашпартныя звесткі, знаходзіліся на юныя людзі, якія гэта рабілі, напишитеце ваш телефон. І калі гэта адпаведна рабіць, то у мяне тут скріншот, што адбывалася. Адбывалася, што гэтыя звесткі отправляліся на вось такі IPадрас і гэты IPадрас 17848, 23512. Я належу uh, Curator Labs. Это компания, которая занимается uh, трафиком, интернет-трафиком, и она uh, размещается в Москве. Uh, как разуметь, что это за компания, почитаем про ее основателя. Uh, это Александр Лямин, uh, основал Curator Labs, ну, куратор, короче, в мере, 2008 году. до да этого занимался научными исследованиями праблематикиос а так в МгуУ. Эти знания опыт леглі в основу технологій, на базе которых была создана распределённая сеть фильтрации трафикаюатор и ну, так далее. Ну, гэта цалкам дастаткова, каб зразумець, что увесит трафик запаўнення заявок на юными некаторыми беларускімі грамадянамі Ён пася, таварышымі- куратарамі. Зараз партыя бабарыка змяніла гэту форму. Там вельмі м много пытанняў лібероіднага накірунку. Яны ўжо схавалі той факт, што гэта заявка ідзе форма ідзе ўжо не на расійскі, а на ерыканскі IP-адрас. Але сама галоўная строка ў мессці паці, тым не менш ўсё яшчэ знаходзіцца на расійскім IP-адрасе.